Алло? Ведьмі, гэта ты? Зігерт, сёння 8 сакавіка. Ты ж разумееш, трэба запіліць відос. Ну, я зараз на працы, пашукай нейкія выявы з аніме-дзяўчатамі. Ну, каб потым з іх ролік зрабіць. Добра, але спачатку пасяджу на парах, пагляджу анімэ, а потым яшчэ і пасплю. Каб увечары матэрыял был у мяне, а проста так я за ролік не возьмуся. Ды ўсё будзе добра. Тым жа днём увечары. Так, паглядзім, што мне ведьмі скінуў. Раз нічога няма, то і роліка няма. Пойду пагляджу анімэ. Так, дзе там маё улюбёнае? Блін, спаліўся. О, Зігерт. Калі ты не зробіш ролик, я раздзяру тебя на часткі і скармлю свінням. А, божа! Чортова курва. Халера, я абдзелаўся, што гэта было? Мне трэба зрабіць хоць маленечкі ролик, бо за мной прыйдуць гэтыя цян. Так, віншаванне. Трэба паглядзець, якіх мне дзяўчын памешаваць з тайтлаў гэтага сезона. Так, паглядзім, што ў нас тут. Ага, узыходжанне героя шчыта. Памятаю, там была такая прыгожая яноціха. Блін, вось толькі забыў, як там гэтую прыгажуню звалі. Зігерт, спадзяюся, ты мяне не забудзеш павіншаваць? Ды каму ты, лярва, патрэбна? Ну не... Чуеш ты, псіна? Эх, нешта не атрымалася ў мяне з 2 цяначкамі. Прыйдзецца віншаваць 3D дзяўчат. Таму хачу пажадаць вам, каб вы заўсёды былі здаровымі і шчаслівымі. Асабліва тыя дзяўчаты, якія дапамагаюць нам у агурцы ці перакладзе анімэ. Са святам вас, нашыя даражэнькія! Не думаю, што гэта выдатная ідэя, але я лічу, што віншаванне павінна быць у некалькіх строчках рэпа. Сэрцы аданы, рукі няслоўныя, лепшых на свеце ўсіх не знайсці. Нашы найлепшыя, нашы цудоўныя, вы спадружніцы нашы ў жыцці. Калі вам спадабаўся дадзены ролик, стаўце падабайкі, каментуйце, пераходзьце па спасылках у апісанні. І як заўсёды, яшчэ пачуемся!